Якія лось, дзяўчаты мінулай вайны. Якімі толькі мянушкамі не клікалі гэтых салдат, з няпудранымі вяснушкамі, у шынелях да пят. Крочылі полем спаленым, шляхамі страшнай вайны. І плакалі на развалінах, і мерзлі ў акопах яны. У лужах студзёных мыліся, прачэсваліся пад дажджом, па косах сваіх журыліся, пад гулкі грамадны гром. Паходамі зброяй занятыя, справай ваеннай пары, былі яны проста дзяўчатамі, што там не гавары. Пужаліся свісту міны, чужых, незвычлівых вачэй, а гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю ямчэй.